Вітаю вас, людзей неабыякавых, улюбёных ва ўласнае мінулае, з якога і вынікае наша агульная сучаснасць. Сёння мы кіруемся шукаць рэчы, у якіх адбіткам замацаваліся здабыткі продкаў. Гэтым разам выпраўляемся ў фальклорную экспедыцыю за нумарам 430. Рушым разам наперад у мінулае. Ну якіх ты нам блінов напечеш, мая гаспадынька? А я усякіх напяку. І жытніх, і пшанічных, і з грэчневай мукі. Ой, добрая будзе ў нас масленіца. Добрае, добрае. Бабуля, а цыбулкамі на масленіцу частуюцца? Абавязкова паглядзіце, я ўжо іх падрыхтавала, напекла. Ідзі раўгені прынясі. О. Госцікі скора прыедуць, можа, да нас. Ну так ідзі, ідзі. А ці ведаеце вы, што калі пякуцца бліны на масленіцу, павінны дзеці падскокваць як мага вышэй. Это каб жыта высокім расло і каб лён высокім рос, ці ведаеце вы? А, гэта мы умеем. Ну, покажите. Ай, молодцы! Бабуля, а можно мне блин взять? Я табе скажу, што першы блін заўсёды кладзецца ў чырвоны кут для нашых продкаў. Вазьмі, калі ласка, і пакладзі яго. А другі блін у нас кладзецца на акенца. Каб сонейка да нас хутчэй завітала. Аднясі, калі ласка. Сонейка, приходи, зиму прогони, весну обуди. Ну, а ты, гаспадар, аднясі вось гэтыя бліночкі нашай кароўцы. Хай яна будзе такая ж тлустая і гладкая, як вось в гэтай бліночкі. Аднясі, калі ласка. На вараным канючку, на вараным канючку, каляда, каляда, у пісаным вазочку, пісаным вазочку, каляда, каляда, куды едзеш, калядка, куды едзеш, калядка, каляда, каляда. У сваіх вандроўках пакідаем у мінулым гадзіны і кіламетры. У прыватнасці гэтым разам за плячыма іх 229, усё для таго, каб трапіць у вёску Багатырская, што ля Полацка, разам прагнаць зіму і заклікаць сонейка свяціць ярчэй, грэць мацней. Гэтак абавязкова і будзе, бо сёння ў студыі гуказапісу сабраліся стварыць сучаснае аздабленне абрадавай песні наш аранжыроўшчык Арцём Кандратюк і юная спявачка Мілана Заікіна. Мілана, Арцём, вітаю вас. Оксана, привет! С радостью приветствую наших телезрителей. Сегодня мы будем вместе приближать весну. Песня у нас соответствующая, из обряда «Масленица». Милана, приветствую тебя в нашей студии. Здравствуйте. Как твои ощущения? Мне просто класс. Скажи, пожалуйста, ты работаешь в основном в народном стиле. Да. Как тебе сегодняшняя песня? Мне она очень нравится, она такая весенняя. Мілана Заікіна, навучэнка музычнай школы імя Глебава, лаўрэат радыёконкурсу «Маладыя таленты Беларусі», лаўрэат міжнароднага гранд-конкурсу «Талент года», лаўрэат міжнароднага фестываля калядных песень у Польшчы і многіх іншых. А я еду, поеду, а я еду, поеду, каляда, каляда, Ленечку на двор, Ленечку на двор, каляда, каляда, дари мяне, Ленечка, дари мяне, Ленечка, каляда, каляда, а чым же тебе дарить, а Госцікі даражэнькія! Будзем сёння Масленіцу разам святкаваць. Зіму праваджаць. Ды вясну сустракаць! Будзем песні спяваць. Ой, ды бліны з маслам паядаць. Будзем! Ну што, госцікі, праходзьце да нас, калі ласка. Дзякуем, дзякуем. Мы гасцюем у вёсцы Багатырская, што ў Полацкім раёне. Мяркуецца, што назвалі паселішча так з-за сям'і Багатыровых, хутар якіх знаходзіўся тут непадалёк. Дагэтуль захоўваюць у вёсцы легенду. Людзі кажуць, ішоў некалі па дарозе салдат Ярамей Багатыроў. Спыніўся ў тутэйшага дзядка ў хаце пераначаваць, а той і кажа: «Заставайся, памру я, будзеш тут жыць». Так і зрабіў салдат. Майстар ён быў на ўсе рукі. І аднойчы зайздросныя людзі падпалілі яму хату. Выйшаў Ярамей на падворак і пачаў граць на скрыпцы. І як не лаяліся, як не ганьбілі яго, усё граў ды граў. Выступіла з натоўпу дзяўчына і сказала: «Нікуды ён не пойдзе, а будзе мне мужам і жыць будзе ў маёй хаце». Ажаніўся Ярамей Багатыроў са сваёй каханай, нарадзіла яна яму трох сыноў, а вёску пачалі зваць Багатырская. Ой, бачу я, тут мальцы нежанатыя ёсць. Ёсць у нас мальцы. Так што, мальцы, будзем вас жаніць і будзеце калодку насіць? А? Носить будет. Жаніць будзем. Красіва, маладога красіла, красіла, а ты ж маладзенні, не трусіся, лепей за калодачку расплаціся. А на што нам гэты нам эти колодки? А што, не хочаце жаніцца? Откупай. Давай, што там у цябе? А, якія бліны смачныя. Дзецям. А у нас сёння масленка, масленка. Прыляцела ластаўка і ластаўка. Масленка, масленка, баламутка, прыляцела ластаўка і вельмі хутка. А мы ж цябе, масленка, не чакалі, а мы ж цябе, масленка, не ядалі. Масленка, масленка, не чакалі, а мы ж цябе, масленка, не ядалі. Сёння цябе, масленка, кахаць будзем, і бліны з масліцам есці будзем. Масленку, масленку кахаць будзем, і бліны з масліцам есці будзем. Приди ко мне, теща, на Масленицу, а я тебе упрошу. Зять цешчу под ручки водит, а молодую жонку на руках носит. Берагчы трэба, а вот цешчу і чорт не возьме. Як вядзецца, пераадольваем адлегласць паміж мінулым і сапраўднасцю. Вяртаемся з Багатырская Полацкага раёна сюды ў Мінск. Дарэчы, у асобных рэгіёнах пэўныя масленічныя рытуалы прымяркоўваліся да канкрэтных дзён. Так у Віцебскай губерні на першы дзень масленіцы жанчыны з вечара хадзілі праведаць маладуху, якая ў апошні мясаед замуж выйшла. Пад вакном спявалі: «Маладая ты марудка, выйдзі, выйдзі к нам на вулку, вазьмі сыра, родзіш сына, Правільна, возьми мачку, родишь дачку. А мы давайте, так бы мовіць, зойдзем у студыю гуказапісу, пацікавімся, якая песня нараджаецца дзякуючы намаганням аранжыроўшчыка Арцёма Кандрацюка і юнай спявачкі Міланы Заікінай. Весна, весна, весняночка, где дочка твоя Марьяночка? У садочку шиє сорочку своему сыночку Василечку. Милана, мы записали первый куплет, мне все понравилось. Прежде чем мы продолжим, хочу тебе задать вопрос один. У тебя любовь к народной песне от бабушки с дедушкой? Да. Они ведь у тебя же пели? Да, они у меня пели. Мне очень нравилось, как они пели. Ну, поэтому я начала петь народные песни, потому что они мне привили любовь к народному пению. Бабушку звали Маша, а дедушка Слава. То есть они не в коллективе в каком-то пели, а сами по себе? Мгм. Особенно на Рождество они хорошо пели. Это для меня очень сильно запомнилось. Чудесно. Продолжаем. А у нас сегодня масленица, а масленица. У-у-у! А вылетела с хвоста ластовица, а ластовица. У-у-у! Села же я на тину, на тину. У-у-у! А кидала масло по кому, по кому. У-у-у! А кто купит, де к тому, де к тому. У-у-у! Весна, весна, весняночка, дедочка твоя Марьяночка. У садочку шиє сорочку своему сыночку Василечку. На долине шиє пярину своей донечце Катерине. Вёска Багатырская, што непадалёк ад старажытнага Полацка, досыць маладая. Была яна заснаваная ў 1924 годзе. Некалі ў 3 вярстах ад полацкай станцыі Грамы цягнуліся непраходныя лясы ды балоты. Але на невялічкіх прагалінах месцілася некалькі хутароў: Багатыровых, Пронькаў, Шашыных. Па веравызнанні пасяленцы былі стараабрадцы. У 27 годзе пачалося ссяленне хутароў. Людзям выдзяляліся зямельныя надзелы пад забудову ды пасеву збажыны. Детки, соберите попел от костра, да рассыпьте по ниве, каб побудить землю матухну. Благослови, мать, весну, закликать весну, закликать, зиму замыкать. Зиму лютую комору, весну красну на улицу, на тихое небо, на буйное жито. Земля матухна, обудись, ты верни себе новую жизнь. Земля матухна, обудись, ты верни себе новую жизнь. Земля матухна, обудись, ты верни себе новую жизнь. Детки, ходите до нас весну гукать! Ой, ты весна, ты красна, что ж ты весну принесла? Принесла траву, росицу, а на девочек красоту. Ой, Ой, ты вясна, ты красна, што ж ты вясна прынесла? А малодачкам па сынку, а старым людзям па кійку. Ой, ты вясна, ты красна, што ж ты вясна прынесла? Малым дзетачкам па яйку, красным девочкам па вянку. І вось ізноўку прыпыняем святкаванне Масленкі ў Багатырскай Полацкага раёна. Варта зазначыць, што менавіта там у абрадзе спяваюць як веснавыя, так і калядныя песні. Ну і натуральна хлапцу, які доўга не жаніўся і быў надта пераборлівым, як і багата дзе чапляюць калодку. А вінаваты юнак мусіць адкупляцца пачастункамі ці грашыма. Вернемся да гулянняў акурат пасля таго, як завітаем ненадоўга ў студыю гуказапісу. Варта аддаць належнае тым, хто плённа працуе над стварэннем новай сучаснай апрацоўкі для даўнішняй веснавой песні. А гэта наш аранжыроўшчык Арцём Кандрацюк і таленавітая артыстка Мілана Заікіна. Радить старому деду на рукавичку, а молодому на панчошку, старому киёк на дорожку. Милана, вот здесь давай остановимся. Хочу тебе кое-какое замечание сделать. Последние гласные буквы каждой фразы не затягивай, отпускай их раньше. Хорошо. А так, в принципе, все классно. Еще один вопрос хочу задать, прежде чем мы продолжим. Скажи, у тебя очень большое количество, я смотрю, всевозможных фестивалей и конкурсов. Что из них для тебя самое значимое? Вообще для меня все конкурсы очень важны, фестивали. Но хочу отметить «Молодые таланты Беларуси», на которых я стала призером, и международный фестиваль «Калент». Я тоже стала там победителем и представила Беларусь. Скажи, пожалуйста, что это за фестиваль, где он проходил? Он проходил в Польше. Там было больше 1000 заявок. Я пела белорусскую календу. Чудесно. А теперь мы поем нашу весновую песню. Масленица счастливая, протягнися до Вялікдня. Масляная, щодрая, белавутка, нясі сыру, масла ды хутка. А хто сыру не дае, хай у таго згніе. Весна красна наставала, снеги с поля согоняла, ой, наставала, ой, согоняла. Весна красна веселая, кругом трава зеленая, ой, веселая, ой, зеленая, звеселила земля воду, и меня молоду, ой, земля воду, и меня молоду, а где горы долиночки, там девочки парабачки, ой, гуляючи, ой, спеваючи, ой, весну красну прославляючи. Працягваем знаёміцца з мінуўшчынай вёскі Багатырская Полацкага раёна. У 30-е гады тут ствараецца машынна-трактарная станцыя, аўтарамонтны завод, які ў 1958 годзе пераводзіцца ў Полацк. Разрастаюцца прадпрыемствы, для якіх натуральна патрэбны кадры. Сюды пачынаюць з'язджацца людзі. Сённяшні багатырскі клуб быў у 1932 годзе двухпавярховым будынкам. На першым мураваным паверсе знаходзіліся магазіны, сталовая, а на другім драўляным бухгалтэрыя. Ой, людцы добрыя, у гэтым жа годзе наша Светочка з Максимом пожаніліся, а гэта значыць, што надо Свету покатать на санях. Ой, трэба. Каб дзеткі нарадзіліся. Бо ж нас шмат дзяцей, хай тыя пакатаюць. У Танечкі з Лёнечкай. Ой, дай, дай, дай. Милана, мы закончили. Было нелегко, но ты справилась. Скажи, пожалуйста, свои впечатления. Ну, каждая песня по-своему хороша и трудна. В общем, мне понравилось. Милана, спасибо за работу. Нам было очень приятно с тобой поработать. Надеемся, ты к нам заскочишь еще и не раз. Можна падводзіць рысу, завершыўся працэс адаптацыі да сучасных варункаў абрадавыя песні. І нашае супольнае святкаванне масленіцы ў вёсцы Багатырская, што ў Полацкім раёне. Будзем ацэньваць «Вясна, вясна, вясняначка» ва ўвасабленні Міланы Заікінай і прызначаць спатканне праз тыдзень. Зладзім фальклорна-гістарычную экспедыцыю па поўначы краіны. Я ж не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі, песнямі ў першасным нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Весна, весна, весняночка, дедушка твоя Марьяночка, у садочку шиє сорочку своему сыночку Василечку. Погнала бычки за липочку, радить старому деду на рукавичку. По молодому на панчошку, старому киёк на дорожку. Весна, весна, весняночка, дедушка твоя Марьяночка, у садочку шиє сорочку своему сыночку Василечку. Весна, весна, весняночка, дедушка твоя Марьяночка, на долине шиє пярину своей донечцы Катарине. А у молодого пироги у печи, а старому кулаки у плечи. А у молодого у кармане гроши, а у старого прусаков кошик. Весна, весна, весняночка, дедушка твоя Марьяночка, у садочку шиє сорочку своему сыночку Василечку. Весна, весна, весняночка, дедушка твоя Марьяночка, на долине шиє пярину своей донечцы Катарине. Вясна! Все забылось. Сказка, зала. Это пудило теперь нам надо полить. Вот я молодец. Вясну гукаем. Попробуем поработать, да?